пачатку зімы ў Беларусі траўмы на снежных горках атрымалі дзясяткі людзей, а ў Магілёве адзін з такіх выпадкаў скончыўся смерцю маладога чалавека. Прычыны становяцца папулярныя ў гэтым сезоне цюбінгі, бо гэтая забава патрабуе строгага выканання правіл бяспекі. Нельзя следаваць з горкі в связке. Лучше, если это будет обустроенное для подобных мероприятий место, если такой возможности нет, то обязательно уклон должен быть не более 20 градусов, не должно быть на пути препятствий в виде каких-либо деревьев, столбов, пеньков, кустарников и так далее. Таксама нельга катацца на цюбінгу лежачы і сядаць на аднаместную ватрушку двух. А самым маленькім лепей прапанаваць класічныя санкі. Яны імчацца не так хутка і ім лягчэй кіраваць. Таксама дзецям патрабуецца бацькоўскі кантроль. Все родители, которые покупают тюбинг своим детям, обращаем внимание, где они катаются, на каких горках. Прошу всех выйти вместе с детьми, посмотреть эту горку, чтобы обязательно она была не опасная. Пасля выпадкаў траўматызму ў іншых абласцях Брэсцкая рэгіянальная пракуратура правярае месца, дзе катаюцца дзеці. Неасцярожнасць праяўляюць дарослыя. Напярэдадні ў Камянецкім раёне маладыя людзі каталіся на старым капоце, прывязаўшы яго да аўтамабіля. Машыну занесла 22-гадовы мясцовы жыхар, на смерць разбіўся аб слуп. На пытанне, хто вінаваты, закон адказвае адназначна. Вадзіцель, які займаецца такім экстрэмальным відам катання, можа быць прывлечён к уголовнай адказнасці за нарушэнне правіл дарожнага движения. За рулём сядзела 18-гадовая дзяўчына, на яе завялі крымінальную справу. А праваахоўнікі, медыкі, ратавальнікі нагадваюць, легкадумнасць у часе зімовых забаў можа быць смяротна небяспечнай. Валентын Бойка, Александр Варонін, тэлерадыёкампанія Брэст.